Ну а пятнічны эфир падсумуем разом с блогером Нехта, журналистом Сцяпанам Святловым. Прывітанне. Прывітанне. Што будзе цікавага, можа быць, і адмысловага сёння ў суб'ектыве? Нічога адмысловага, як заўжды, самае трэшовае, цікавае і смешнае. І суб'ектыўнае. Так, паехалі. Ну што ж, пачынаем. А распачынаем з галоўнага. На гэтым тыдні гэта быў Нур-Султан. Нязменныя аўтарытарныя кіраўнікі краіны зазвычай двума шляхамі пакідаюць пасаду: нагамі наперад або праз зрынанне, рэвалюцыю. Прэзідэнт Казахстану вынайшаў трэці шлях – мудрагеліста сысці, каб насамрэч надалей застацца пры ўладзе. Я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента Республики Казахстан. Цяпер, пасля сыходу з прэзідэнцкай пасады Назарбаева, найвялікшым постсавецкім палітычным доўгажыхаром стаў Александр Лукашенко. Але разам з тым ён цяпер і першы ў спісе на сыход з пасады, якую займае ўжо чвэрць стагоддзя. 1000 годов будет кировать. Сколько будет, пускай столько и руководит. До пенсии, наверное, до самой старости. А куда мы без Лукашенки? Хотя бы один срок, на один срок бы ушел. Помирать пора, а он уже сидит еще до последнего у власти. Не время еще. Думаю, что вот этот момент еще не настал, я думаю, еще лет 5. Вот правильно Назарбаев сделал, показал пример. Паказаў Назарбаеў прыклад і ў іншым, як стаць найбольш узгадваемым чалавекам у Казахстане. Ягоным імем цяпер называюць гарады і вуліцы. Гэтак Астана зрабілася Нур-Султанам. А як перайменавалі б Менск? Когда-нибудь уйдет и будет Александровка. Малые луки будут или новые луки, старые. Блин, вот будет прикольно, если Минск переименуют в Александра. Александрия? Мы выбралі 3 найбольш мілагучныя варыянты назваў беларускіх гарадоў. Мінск, Александрынск і, канешне ж, герб адпаведны. Гомель, Александромель з гербом у профіль. І наш любімы Брэст-Александрэст. Невычэрпная крыніца натхнення прапановы інтэрнаўтаў. Лукашонки! Батькова. Жесточайск. Стабилизецк. По-500ск. Лукадрыщенск. Перайменаванне рэч не танная. Дзе ўзяць грошы на ўвекавечанне Лукашэнкі, калі пры ягоным кіраванні сродкаў не стае? Чыноўнікі прызналі, што амаль усе рэгіёны краіны не ў стане са сваіх бюджэтаў выплачваць пенсіі і пасобіі. Прадпрыемствы ж затрымліваюць заробкі. Экономические изменения не будут, пока, наверное, сверху политических не будет изменений. Государство, кто виноват? Не все же слушают Лукашенко. Поменьше дворцов. Люди ответственны сами за себя. Не ў грошах шчасця, але ці не іх недахоп уплывае на тое, што мы штогоду становімся ўсё больш няшчаснымі. У сусветным рэйтынгу шчаслівых краінаў за апошнія 5 гадоў Беларусь скацілася на 20 пазіцыяў. Цяпер мы на 81 месцы, а нашыя суседзі, палякі, літоўцы, латышы, расійцы больш шчаслівыя. Чаго ж беларусам не хапае для шчасця? Состояние нашей Беларуси беспокоит. Чтобы не продали ее в состав России. Не всегда мне погода нравится. Мне хочется солнца. Не нравится, когда люди в метро толкают. Мать, например, попала в реанимацию. Счастье – это когда тебя понимают, как говорят. Хочется сидеть в домике у камина, попивать чаек. Счастье – это когда все счастливы. Вольга Старасціна, суб'ектыў Белсат. Дарэчы, згодна з рэйтынгам Беларусь па шчаслівасці абагнала ажно там 1,5 дзесятка еўрапейскіх краінаў. Ведаю, што еўрапейскіх краінаў можа і абагнала, вось, напрыклад, Камерун, Гвінею, Уганду, Чад, Эрытрэю, Таджыкістан не абагналі. Як думаеш, што гэта за спіс такіх краінаў?
Ну, нават цяжка даведацца, можа так- быць, Нігерыя Так званых краінаў для жыцця. Гэта спіс краінаў, дзе кіраўнікі дзяржавы даўжэй за ўсіх знаходзяцца ва ўладзе. Казахстан мы выкрэслілі, таму Лукашенко з 8-га месца зараз перасоўваецца на 7-е. Вось у гэтым годзе матэматыка. чвэрць стагоддзя, як ён прэзідэнт. Сёння ён быў у Барановічах, і там да яго прыезду схавалі закінутую ферму. Вось паглядзі здымак. Цудоўна. Лукашенко ж- Маскіроўка па Лукашенко. Так, ён же вайсковец, і таму запытаецца, а што там? Ну, ось, Памежнік, трэніраваліся. І ён сёння заявіў, што ўвесь свет глядзіць на Беларусь ад Нарвегіі да краінаў Афрыкі. Вось уяві, там у якой-небудзь Афрыцы, там дай паглядзець на Беларусь, там доступ да інтэрнэту што толькі атрымалі. А можна паглядзець на Беларусь, што это за Беларусь? Там же еўрапейскія гульні будуць. Дарэчы, я вось не так давно быў у Італіі, там адна жанчына, калі даведалася, што я беларус, пабачыла мой беларускі пашпарт, паглядзела на мяне такім вось, ведаеш, поглядам, а што адтуль яшчэ людзей выпускаюць? Так, некаторыя нават пытаюцца, а што такое віза? Бо людзі ў Еўропе не надта арыентуюцца, што такое віза, бо тут жа без віз. А зараз пераключымся на навіны IT-краіны. Цэнтралізаванае тэставанне ў IT-краіне. Калі ў бланку паўсюль зазначыць другі варыянт, можна набраць больш за 50 балаў. То бок паступіць на спецыяльнасць, на якую ёсць недабор, набраўшы гэткім метадам мінімальна неабходную колькасць балаў, зможа нават дурань. Я уже писал, что ўсіх, хто мае дачыненне да ўкаранення новай сістэмы, трэба звольніць к чортавай маці за прафнепрыдатнасць. Дарэчы, і вайскоўцам, і міліцыянтам для паступлення ў ВНУ дастаткова набраць і 7 балаў са 100, то бок нават менш за кол у пераліку на 10-бальную сістэму. А ў якасці заахвочвання інтэрнэт-карыстальнікі прапаноўваюць дакідваць па 10-15 балаў яшчэ і тым, хто не спазніўся на экзамен. Хорошее образование. 100 тысяч долараў патрабуе ад следчага камітэту Беларусі жыхар Латвіі ў якасці кампенсацыі за абразу. Мужчына пакрыўдзіўся на тое, што ў афіцыйным ліставанні да яго звярнуліся на вы з маленькай літары. Да таго ж на беларускамоўнае хадайніцтвы жыхар Латвіі атрымаў адказ па-расейску. Карацей, адныя парушэнні. Цяпер мужчына дамагаецца справядлівасці ў беларускім суде. Што праўда, вынік справы хутчэй за ўсё вядомы загадзя. А ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания. Старыя метады больш не прымаюцца. Адміністрацыя прэзідэнта загадала сустракаць Лукашэнку нестандартна. Пры падрыхтоўцы мерапрыемстваў з удзелам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь належыць адшукваць новыя, больш творчыя ды нестандартныя падыходы і формы. А паколькі на першым месцы для чыноўнікаў ідэалагічны складнік імпрэзы, то можна браць прыклады нават ад далёкіх па мапе, затое блізкіх па духу кіраўнікоў дзяржаваў. У Паўночнай Карэі можна павучыцца ўсеагульнай усцешанасці ды адданасці ахоўнікаў. А вось цікавейшых, чымся ў графіку прэзідэнта Туркменістану публічных імпрэзаў яшчэ ніводзін кіраўнік у свеце дакладна не мае. І сёння ж у Барановічах Лукашенко распавёў, на чым жа можна зарабляць акрамя нафты. Як ты думаеш, вось на чым можа Беларусь зарабіць акрамя нафты? Да, я думаю, можа бульба, трактары, яшчэ Лукашенко казаў пра лён і пра малако. Сапраўды, на ўсім можна зарабіць бадай што акрамя стратных прадпрыемстваў і земляў. Вось, напрыклад, у Светлагорску прадаюць аэрадром за 25 рублёў. Каму аэрадром па 25 рублёў? Правда, ёсць праблема, чаму вось ніхто не купляе, тут яшчэ 50 копеек трэба даплаціць. Ну вот уже тады, ведаеш, альбо 25, альбо 25-50, адразу вось трэба казаць, бо не запланаваныя ж все-таки выдаткі. Але вось што адштурховае насамрэч усё ж такі на агурках можна зарабіць. Насамрэч, паглядзі, вось бульба, цыбуля, агароднінай культуры, напрыклад, агуркі 30 рублёў з баку агуркі. Вось і сапраўды днямі ў горадні затрымалі чальцоў ажно 2 ОПГ, якія незаконна нагандлявалі на гародніне, у тым ліку і на агурках 9 мільёнаў долараў. Ці не праз гэта кошты на агуркі і іншую гародніну ў Беларусі былі зусім не на зямным узроўні. Паспрабуем разабрацца разам з экспертамі.
Зима з вясною славяцца сваімі дзікімі для звычайнага беларуса цэнамі. Сёння ў гіпермаркетах можна набыць экзатычнае манга значна танней за, напрыклад, беларускія агуркі, вырашчаныя ў цяпліцы каля Менску. Але з якой прычыны? Ну, сейчас межсезонье, поэтому виноград Аргентина, это, естественно, издалека, это будет дороже. Вот. Манго тоже, апельсины испанские. Вот. Покупают, люди есть, которые могут себе позволить. Не все же пьют водку, некоторые кушают фрукты. Вот это, допустим, Ждановичи, Витебске, все это есть у нас. Ну, в основном, конечно, белорусское. Где-то что-то импортное. Ну, помидор сейчас, конечно, импортный весь эти. Але мы звыкліся да таго, што рынкавыя цэны на тое і рынкавыя, каб утрымацца нават у час эканамічнага крызісу. Ці могуць беларускія пакупнікі дазволіць сабе набыць залатыя прадукты для салату ці на дэсерт да вячэры? Наше поколение, они черешню Мне кажется, даже если бы она была не очень дорогая, ее бы никто не покупал. Раньше, когда я брала 500 000, то я домой донести это не могла. А сейчас взяла 50 рублей, и вот того немножко, всего немножко. И вот сейчас картошки еще для тяжести возьму, и все. И все мои 50 рублей одним махом. Чем больше цены, тем больше радости. По-моему, все ответил. Адным з асноўных прынцыпаў цэнаўтварэння называюць спалучэнне вольных і рэгуляваных цэнаў. З чым спалучылі гэтыя, зразумець цяжка. С нашими ценами происходит то, что и с нами. Царя в голове нету, раз. Во-вторых, это цены от балды, что называется. И в-третьих, они рассчитаны на те категории людей, у которых доходы там $800 и выше на одного человека. Есть такие у нас. Ну вот если Белсат снимет, покажет картинку, они узнают, что у нас есть огурцы по $150 килограмм. Может, они пойдут и купят. Я бы рекомендовал всему составу правительства туда подойти. Это бы сцена какая была. А как бы президент бы радовался, что так вырос уровень благосостояния в правительстве. Кстати говоря, в любой стране мира, если бы продавались бы товары по столь высоким ценам, скажем, $150 килограмм огурцов, все, смеялась бы вся страна. У Рэспубліцы Беларусь, адпаведна заканадаўству, на тавары за выключэннем выпадку, прадугледжаных законам, выстаўляюцца вольныя цэны. IT-краіна IT-краінай, але сёння застаецца актуальным мець свой гародзік, каб моцна не задумвацца пра вітаміны. Праўда, таксама за кошт свайго здароўя. Марыя Арцыбашева, Белсат. І яшчэ адна цытата Лукашэнкі сёння. Сёння ў свеце многія краіны разлічваюць і могуць разлічваць на падтрымку Беларусі. Ну і сапраўды, усе толькі думаюць, чым жа ж нам можа дапамагчы Беларусь. Памятаеш, як у братні сірыйскі народ атрымаў там спартовы інвентар, напрыклад. Так. Без падтрымкі Беларусі як ты пражывеш у сучасным свеце? Мы самыя міролюбівыя. Але уяві, як, напрыклад, Трамп у Белым доме сядзіць і думае, вось як бы Беларусь гэты дапамаглі пагасіць гэты знешнюю пазыку. Альбо, напрыклад, створыць новы бренд, дыктатуру, напрыкладу, лукашэнкаўскай дыктатуры. Так званы бульбяны супермен дапамагае, напрыклад, усім, акрамя уласнага народу. І уласна ўсё ж каго і чым мы маглі б падтрымаць, каму дапамагчы. Слова народу, жыхарам Магілёва. Я с политикой не вельми сябрую, поэтому не буду отказывать на такие пытания. Я считаю, что у нас должна быть взаимопонимание, взаимопомощь. Той же самой России, потому что это близкая моя страна, у меня там и родственники, и все. Ну, может, еще водой своей, может, вот этой бутылках, минералкой разной, все. Но я думаю, что деньгами вряд ли. Мы хотим, вот мое мнение, поддержать многих, но ведь есть же политическая обстановка. Украину взять, смотрите, как она идет. Можем. И чем? Ну, чем мы можем? Картошкой своей, как мы белорусы, чем же, как говорится? И у нас достаточно довольно-таки продуктов, сельское хозяйство у нас хорошо развито, поэтому можно немножко поделиться как бы. Своей толерантностью. Белорусы найбольш толерантная нация у свете. Ну, а напрыканцы я прапаную ўсё ж такі паглядзець унікальны кавалак, такога яшчэ няма і не было. Праграма «Вечаровы шпіль», які будзе ў эфіры толькі ў нядзелю на Белсаце. У нас ужо зараз ёсць кавалак.
пасля аб'ектыву. О Пасля 21:15 спадарства вечаровы шпіль за Алесем Корнієнком. Ну, а мы развітваемся з вами. Дякую вялікі. Степан Светлов, блогер Нехта, суб'ектив, быў у нашай студыі. Нагадаю, ўжо заўтра 13-е адмысловае выданне Белсату, прысвечанае святкаванню Дня волі з горадня. З вами працаваў Віталь Бабін. Сустрэнемся на наступным тыдні. Добрых выходных. Тем временем Александр Лукашенко столкнулся с БМВ. Так в прессе давно окрестили нового посла России в Беларуси Бабича Михаила Викторовича по его инициалам. В недавнем интервью РИА Новости Михаил Бабич в недипломатичной манере ответил на все последние выпады Александра Григорьевича в сторону Кремля. МИД Беларуси попытался осадить Бабича, но БМВ наехал и на белорусских коллег-дипломатов. Чему удивляться? Российскую дипломатию много лет возглавляет человек, известный своей фразой «дебилы, блядь». Но в белорусском сегменте соцсетей в связи с резкими высказываниями Бабича появились посты с вариациями на тему «А не посол бы ты?». И даже петиции с требованием объявления Михаила Бабича персоной нон-грата. В связи с этим вечерний шпиль попытался представить возможный разговор Лукашенко и Путина. Володя, хочу тебе кредит товаром вернуть. Опять тракторами? Нет, на этот раз БМВ. А документы хоть в порядке? Агреман просрочен.